Вітанки. Падрыхтоўка дробязяў да стрыму. Чысцім акуляры. Каб добра бачыць кожнага пацучка, якога будзем клікаць. Так, бачу чатик. Там уже працуем. Гульня у нас працуе. Зараз заходим сюда. Dishonored 2 финальная резанина есть. Чатик працуе. Яшчэ зазірнем у іншы чатик. Паглядзім, як там TikTok. Вітанки, TikTok, ты мяне бачыш? О, TikTok мяне бачыць. Вітанки, запрашаю на фінальную резаніну. Зараз сабе трошки падабайчык наб'ю. Бо кром мяне ніхто, насамрэч. Все, хопіць. TikTok зачыняем, пераходзім у Twitch. Зноўку вітанкі Twitch. Можна пакрысе пачынаць. Вось тут у нас апошняе захоўванне. Зараз паглядзім, куды нас кіне. Учора мы хуценька так прайшліся, шмат чаго зрабілі, і у нас засталася апошняя місія. Ну, то бок, здаецца, апошні. Калі не памыляюся, то яна апошняя. Але можа, шо і наблытаў. Remarkable what Delilah's accomplished, coming from such a background, taking the Гэтыя забітыя. Ну, здаецца, ўсіх забілі. At least the situation with the Duke is behind us. Let's not forget that small detail in all this. Так, сапраўды, ось, ужо бачу, што гэта апошняя місія, вітанкі Аргана. Таму што менавіта перад апошняй місіяй у нас на караблі з'яўляецца да халеры луту. Зноўку трэба ўсё аббегаць, пазбіраць. Ось ось гэткае. Таму што той гэты самы Black Market, які чакае нас наперадзе, ён апошні. Так, сапраўды, ніндзя перапрайшла ведзьмара другі раз на найвышэйшай складанасці, выключна дзеля ачыўкі. Цяпер яна будзе ісці ў допы, і там ужо яна будзе іх перапраходзіць на нармалёвай складанасці. О! Вітанкі маленечкія. І тут, дарэчы, ось прастое, што у нас апошні раз гэты карабель, мы у тым ліку апошні раз можам спрабаваць зазірнуць сюды. А там у нас два амулеты. Зараз мы у Меган скрадзем яе ключик. Я выпадкова! Я выпадкова! Бляха, ну я сур'ёзна выпадкова, блин. Не будем же мы перазагружацца праз гэта. У нас злое праходжанне, таму вось мы нават Меган придушили трошки. Такие коллега, так.
Ну вибачай, ну я випадково, ну. Капец. Будзе цікава, калі яна яшчэ пасля гэтага нас не павезе, куды нас трэба павесці. Перазагрузілася? Ну, я б таксама перазагрузіўся насамрэч, але ў нас ўсё ж такі злое праходжанне, і таму, магчыма, ось варта пакінуць, як пакінуць. Як атрымалася. Дарэчы, тут велічэзны сакрэт гэтай Меган у тым, што яна працавала разам з Даўдам, з тым самым антаганістам першай часткі, які забіў нашу да халеры імператрыцу. Вось тут у яе ёсць маска даўдаўская і меч, і усялякая гэткая. Гэта яе страшэнны сакрэт, які яна ад нас хавала. Вітанкі, Міхась. Атруціць мяне? Ну, гэта будзе слушным выхадам. So what's one more? One more or 1,000 more? Delilah deserves what she's about to get. At my age, I've come to distrust words like deserve. As I've told you, I knew her long ago. Badly wounded, deep at her center, but cunning, and looking for a way to pull herself up. Perhaps more than anything, Delilah had a talent for imagining the world as a better place. If only that could have been channeled towards something less twisted. Too late for regrets. Everyone feels some regret, atop a long line. Mine is now chiefly that I'm out of time. Take care of yourself. Goodbye, Anton. Мне насамрэч дуже цікава, што будзе ў гэтай місіі, таму што зараз у мяне кардынальна іншы ўзровень хаосу, і ў выніку гэта мусіць неяк адбіцца нас у свеце. Я, напрыклад, памятаю, як яно было у першай гульні, у першай частцы. Там увесь час нас да месца місіі падвозіў такі стары дзядочак. І калі мы проста праходзілі на нізкім узроўні, ён нас проста падвозіў. Але калі быў высокі ўзровень хаосу, больш распаўсюджваліся пацукі, больш распаўсюджвалася чума, халера, якая ў той час швэндалася па Дануолу. І ў выніку ў апошняй місіі ён нас не давозіць да месца, таму што ён у працэсе гіне, літаральна. Рэпа? Ну, насамрэч, было б цікава, мабыць, але яно ў мяне не набыта. Да не хвалюйся, я тебе выпадкова придушил. Ну, сур'ёзна. Я не спецыяльна. Я бачыў, што ён пераклаў, але ў мяне її нема. Так. А колькі яна грошыкаў цягне? Жонку таксама? Не, в сэнсе жонку. Жонку я не душыў. Жонку забілі. $6. Ну, паглядзім. Я заўтра адпішуся. А, дарэчы, бачыце, мы на гэтай халеры самі едзем. Нас ніхто не везе. Oh, I will. Delilah will be made mortal again. You let Emily's mother slip into oblivion. Do you know where my mother's resting? In a child's coffin, her skinny legs tucked beneath her, because I couldn't afford proper burial, while my father rests in the Imperial crypt. You're lying. You still can't accept it. You were sent to Dunwall as a gift, like a box of candies, because that's all you were worth. I inhabit your mother's heart, and my body sleeps in your bastard daughter's bed.
If I learned anything in Karnaca, Не it's холери that you собі. only deserve to keep your throne if you're ready to roll out a red carpet Скидончик. of blood before it. We'll be face to face soon, and I'll end you, Delilah. Так, ну давайте глядзець, што тут адбываецца ў горадзе. Калі я праходзіў на нізкім узроўні хаосу, тут увесь горад быў мёртвы. То бок вядзьмаркі, якіх Дэлайла выклікала і запрасіла, яны літаральна выразалі ўвесь горад, засталіся толькі трошкі бандзюганаў і ўсё. То бок нават вартавых не было, таму што вартавых паператварала на камень. Вось як нашу дачку ў пачатку ператварыла на камень, вось гэткім жа чынам былі застылыя усе вартавыя. Зараз мы паглядзім, як яно будзе у варыянце высокага хаосу. Але, вядома, мы не будзем спяшацца, таму што нас яшчэ чакае Black Market, і нас чакае увесь горад. Не той, каб шмат чаго засталося тут таке. Але, дарэчы, мы, атрымліваецца, за ўсю гульню не знайшлі той самы амулет, які мне быў трэба. Уяўляеце? Капец. Recovery from falls. По мне менш трапляюць, хост чалавек, дыхаем под водой, не дыхаем, а у нас вытрачаецца мана перш чым здароўе. Пра белых ваўкадаваў гэта не працуе раптоўна. Моцныя рукі. Фенсер. Гранаты. Ну вось за ўсю гульню, сабраўшы літаральна ўсе амулеты, мы не знайшлі той самы амулет, які нам патрэбен для нашага білда. Гэта дужа дзіўная халера, што я мушу сказаць. Так, що у нас тут така? Нейкі човен. Дзень добрый. Грошыкі. Нататачка. Костка. Нагадаю, косткі мы збіраем абавязкова, таму што з костак мы крафцім гэтыя самыя руны. Вось тут у нас будзе Black Market. Гэта яго склад, і, на жаль, мы яго адчыніць не можам. Трэба будзе знайсці, як туды пралезці. Але пакуль што не будзем пралазіць, пакуль што мы ў яго зойдзем слушным чынам. Праз дзверы. Ой, дзякуючы сваёй прамацоўцы я пераскочыў тое месца, да якога хацеў даскочыць, упаў, разбіўся. Вось якія малайчынка. Так, там мы былі. Яны мне яшчэ нешта прадаюць. Так, не, ну дык глядзі, я, вядома, іх грабіў трошкі, але, па-першае, яны не ведаюць, што гэта я. Па-другое, я нікога не забіў. То бок я іх, вядома, паграбіў, але ўсе жывыя. Так, тут я таксама не бачу жывых людзей.
Все паграблена, все пуста. То бок пакуль што мала адрозніваецца ад таго, што я бачу на нізкім узроўні хаасу. Калі хто не пазнае, менавіта гэтым шляхом мы праходзілі на пачатку. Вось сюды мы беглі на пачатку і вось туды плылі, вось тут стаяў наш карабель. Мы вось гэтым шляхом прайшлі. Вось адсюль заходзілі, вось там тут забілі, там туды плюхнуліся, паплылі і вось тудыма. А зараз мы ідзем у адваротным парадку. То бок ось тут я заходзіў, забягаў, бачыў, што тут начлежка, што тут нічога насамрэч карыснага няма. Тут штосьці было там, а зараз тут таксама ні халеры няма. Эйць. Толькі ў той раз тут не было. А слухайце, а можа і было. У самай-самай першай місіі, калі нам трэба вось адтуль збегчы вось гэтай вуліцы і прабегчы сюды, ці быў у гэтым будыначку Black Market? Слухайце, цяпер я хачу праверыць. Цяпер мне хочацца дазнацца. Ось сюда я проходил. Ля атмосферно. Там, я ведаю, живут бандюганы. День добрый. День добрый. Ну так, часы непростые. Вау! Колькі ўсяго нам наваліла. Лес візібл, менш дэмэджу. Сворд больш па салдатам, сворд больш па вядзьмаркам. Залатыя чарцяжы. Гэта дужа добра. Тут у нас уже все промацовано. Выбухные кулі. Ну, шчыра кажучы, не ўпэўнены, што на іх варта грошы вытрачаць. Менш дамагу, менш бачнасці. Ну, слухайце, мы гуляем па стэлсу, таму калі прамацоўкасць, то не бачнасць. Тут у нас можна прамацаваць меч, але меч мы ігнаравалі ўсю гульню, таму які сэнс. Ну, карацей, мы зараз яшчэ палутаемся. І потым паглядзім, што трэба будзе мацануць. Куль хапае, гэта ёсць. Гэта набяром. Эліксіраў хапае, руну, вядома, бяром. Ключ. City Watch Armory. Бяром. І, дарэчы, пані, не расслабляйся, мы цябе грабанім. Нічога асабістага. Цікава, гэта можна прабіць? Бо калі гэта можна прабіць, то яшчэ прасцей будзе. Так, давайте глядзець. Що у нас тут така? Мы калі тут беглі, у нас яшчэ не было звышздольнасці, таму ўсё гэта мы даследаваць не маглі. Адпаведна, зараз у нас упершыню ёсць магчымасць залезці кудысьці наверх. Прыгоженька.
А! Дрот колючий, холера. Боляче. Все дротом обмотано. Специально, каб мне было больше складано. Так. Оба. Вось тут у нас же жуки живут. Гэта таксама у нас не цывіліяны, таму зараз мы што будзем рабіць? Будзем займацца звычайнай справай нашай. Оп. І нічога, і нікога, і цішыня. Кровосиси. Кровосиси моц. Я уладар пацукоў і кровосись. Дарэчы, калі я не памыляюся, мы сюды насамрэч без сэнсу заходзім, таму што тут нічога карыснага насамрэч няма. Просто так забілі бандзюганаў. Просто таму, што яны бандзюганы. Дарэчы, я памятаю, што тут была праблема. Я ж праходзіў па стэлсе, па максімальнаму стэлсе і нікога не забіваючы. Але адзін бандзюган з гэтых вось стаяў ля каміну. І калі я шпуляў яго сонны дротик, ён засынаў, падаў у камін, загараўся і паміраў. То бок былі, так бы мовіць, праблемкі з гэтым пакойчыкам. Але цяпер усё значна прасцей. Мы просто ўварваліся і ўсіх забілі. Так, ёсць што з вас залутаць? Бутэлька разбітая. Меч. Бутэлька. Нічога. А, вось гэта добра. Гэта мы бяром. І гэта бяром, і гэта бяром. Ёсць некаторы мінус таго, што ў нас ёсць здольнасць ператвараць у попел нашых варагоў, таму што ворагі ператвараюцца ў попел, а і разам з імі знікаюць усе нашыя баўты. У звычайнай сітуацыі, вось калі мы шпуляем з арбалета, у нас ёсць магчымасць потым баўта падабраць і зноўку выкарыстаць. А цяпер гэткай магчымасці няма. Так, што гэта за завулак? Опана. Опана. Дзень добрый. Ого! Колькі тут грошыкаў валяецца. Вітанкі, вітанкі. Тут чистая. А там у нас бандюганы. Що ми робимо? Правильно. Ось і все. А, я пам'ятаю гэты будыначак. Это там, где мы лутали монетки. Памятаете, вось тут така. Я разбивал витрины и збирал монетки. Вітанки мои маленечки. Пошли далей. И здаецца, я тут все разбивал. Чаму яно цэлае?
Тут все полутано. Тут мы все забрали. Смачно есть. Так, тут еще есть шлях наверх. О, грошики. Тут, как или я не помыляюсь, ничего нема. Так, тут все пусто. Есть кто живы? Коли есть, то спочуваю. Грошики. Ніяка нотаточка, не надто цікава. Трэба сачыць. Трэба уважліва глядзець, магчыма, мы дзесьці знойдзем ключик. Таму што нам што? Нам зноўку трэба грабануць блэк-маркет будзе. Напаследак. У апошні раз. О, не халеры сабе. Насамрэч, гэта дзіўная халера ў тым сэнсе, што гэтыя грошы нам ужо не надта спатрэбяцца. Гэта ўжо апошняя місія. Вось сюды мы таксама праходзілі. Але ну няхай будуць. Вытрацім на чарцяжы усялякія. Дзе там дзверы? Хе-хе, адчынілі дзверы. Зараз мы будем выбіваць дзверы, таму што зараз у нас ёсць магчымасць гэтак рабіць. У тым сэнсе, што у нас ёсць прамацаваная да халеры моц. І мы можам рабіць ось гэтак. Дзень добрый. Файненько. У гэтым будынчку мяне пакуль што не было. Прыгожа. Грошики. Не, пусто. Тут уже знатно все пограблено. Але може що цікаве і знайдемо. Пусто. Пусто. Нашел версію. Пакуль што ўсё дуже аналагічна. Ось тое ж самае, що було на низькім узроўні хаосу. У першым дызонарадзе адрозненні адчуваліся ўжо адразу на пачатку. Адрознівалася колькасць вартавых, хто менавіта выступаў у якасці вартавых. А, дарэчы. А што гэта? Гэта нейкая пячатня. Я просто памятаю, была ачывачка за той, каб захаваць нейкую друкарню. Магчыма, гэта менавіта тое месца. Калі я праходзіў на нізкім узроўні складанасці, я гэтага жыўжыка просто прыдушыў, просто палутаў все тут і пайшоў сабе далей. А магчыма, можна зрабіць трошкі інакш. Зараз я захаваўся і пагляджу.
Дзень добры. Wait. I went back home to Serkonos to strike against those supporting Delilah, the architects of the coup against Emily. And were you successful? Things are a mess here. I know how to beat Delilah now. I'm going to topple her and find a way to help my daughter retake her throne. It's the best news I've heard in a long while. You'll have my support. Whatever you need, just ask. Once it's safe, just tell the public what happened. If I come out on top, I'll invite you to Dunwall Tower to conduct an interview. То бок, я яго тады проста прыдушыў, паграбаваў і пайшоў далей, а гэта насамрэч квест. Капец. То бок тое папярэдняе добрае праходжанне было не тое, каб добрае. Дык гэта, а шо рабіць-то? Good luck at Dunwall Tower. Вось такое добрае праходжанне было. Захавай кніжкі, ну ты ж бачыш, гэтым разам, нягледзячы на тое, што праходжанне злое, тым не менш ён выжыў. Не душы, не, ну, я яго ўжо парабаваў. Ужо позна. Але, бач, не прыдушыў. Ён жывы, і мы яму дамой інтэрв'ю, як я разумею, пасля таго, як я заб'ем Дэлайлу. Ці неяк так. Я трошки не ўпэўнены, як гэта працуе. А, так сапраўды, глядзіце, Дануэл Кур'ер, гэта будыначак нейкіх там журналюх. Шо там? О, глядзіце, гэта белы. Белы ваўкадаў. Давайте спрабаваць. Ось замест гэтага. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Enemy Pistol. Дзе яна? Фрикібіст, во. Белы ваўкалак будзе біцца на маім баку. Эй! Белы ваўкалак. А, вон яшчэ адзін белы ваўкалак, дарэчы. Давайте тэпнемся туды. Заховаемся. Гей! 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 Алло! Гей! Ну не тое, каб яны біліся на маім баку, але яны мяне не б'юць. Не ухваляю. Ну так гэта, бач, спецыяльная байцоўская парода. Тут нічога не паробіш. У іх адзіная мэта забіваць такіх, як я. Але... Ну вось бачыш, гэта я на маім баку. Але неяк дзіўна на маім баку, то бок напісана было, што яны будуць біцца на маім баку, але яны не той, каб б'юцца. Яны мяне проста не атакуюць. Шо ты? Шо ты? Пачухаць цябе. Не, ну насамрэч сабакіны такія уражваючыя. Небяспечныя і пры гэтым дастаткова вытанчаныя, то бок стылёвыя жэўжыкі. Шо вы тут? Всё добра? Выглядае больш як гіена. Ну так хутчэй за ўсё гэта сапраўды гіена. В тым сэнсе, што тут шмат што трошкі адрозніваецца ад нашага сусвету. Магчыма, мясцовыя вось гэтыя вартавыя жэўжыкі, яны не на аснове ваўкоў, а на аснове гіен. А гэта што за праход? Адвісаюсь, ну... Дзень добры. А што ў нас тут така?
А, это вот сюда мы выходили. Better over there. I've heard some of the lot. Hello? Что такое? Please, I don't have much. Just Як твои справы? who are you? I'm an agent of the true Empress, Emily Caldwin. Thank the stars for that. I've been hiding here since the coup. Worked in the carriage rails before things went to pieces. I've been away. What's it been like here in the capital city? At first, there was fighting. Delilah's bunch against those in the city watch who were still loyal. People tried to barricade the streets, to put up a wall around the tower. Eventually, the overseers came down, led by the High Overseer himself. They fought against Delilah's witches. That's the only word for them. But I haven't seen an overseer in a while now. What else? There was rioting over food, but people have fled the district mostly. Not long ago, someone came by in the dead of the night, pushing a carriage toward the tower. Looked like bones, maybe from a whaling slaughterhouse. No idea why Delilah would want that. Thanks for what you've told me. Stay hidden for a few more days. Maybe things will get better after that. Ну, рэчы не стануць лепш, таму што мы ідзем на дрэнную канцоўку. Але ж глядзі, колькі тут усялякага. Так, гэта ў нас дакладна дэд-энд. Вітанкі, прыгажунчыкі. Все вітанкі ад Ніндзі. Дарэчы, мы тут цябе абмяркоўвалі толькі што. Рэгана заўважыла, што ты дапрайшла Ведзьмака 3 на вышэйшай складанасці. Віншавала. Засталося яшчэ некалькі ачывак, кажа. Табе таксама вітанкі. Здопаў? Ну, вядома, здопаў. Так. That's a shame. Ну, зноў ж такі, адрозненняў ад нізкага ўзроўню хаосу дужа мала. Я, шчыра кажучы, чакаў, што яны супраць мяне гэткага дзёўнутага кансалідуюцца, і вартавыя, якія былі забітыя, цяпер будуць жывыя, будуць ладзіць мне перашкоду. Але пакуль што дужа блізка да таго, што было. Дарэчы, тут трэба быць асцярожным. Я ўзгадаў, тутака ў нас трошкі вышэй, вось у гэтым будыначку сядзіць ведьма. Нам трэба асцярожней прайсці. Не даскокваю. Да блин. Все одно не доскокую, божухна. Ну вось. А ў ніндзі атрымалася. Ну, а Рэгана распавядае, што ёй цяжка атрымліваць усе ачыўкі ў велічэзных гульнях, таму што трэба рабіць злыя выбары. Так, як нам туды залезці? Вось дзесьці тутака ў нас сядзіць ведзьмарка. Во, бачце. Бачце, стаіць сабе. Все, скончылася. Кусі яе пацукамі, пацукі туды не дабягуць, дужа далёка. Таму мы ось
по-старому. Ой, я забыўся. Ось тут трэба пацукі. Смачна есці. Am I going crazy? Ась? А які? Треба було тут вес. Ага. Азока писати. А, карацей, Рэгана нідзе распавяла, што ва ўсім Ведзьмары для злога праходжання трэба зрабіць толькі 2 злых выбары. А, для ўсіх ачывак. То бок насамрэч лайтова. Ух, вы паглядзіце! Я гэты пакойчык знаходзіў у тым праходжанні, але я забыўся, што ён такі смачны. Тут у нас 2 руны, да халеры золата, да халеры набойчыкаў, эліксіры і ежа. Welcome home, Lord Protector. І танкі. Delilah's waiting for you. She's been sleeping badly for the last couple of weeks because that piece of her you're carrying around has been calling out, begging her to take it back. She feels the same craving, but she'll fight the death to stop you from putting your spirit back where it belongs. Ага. You were careful in Karnaca. Let's see how that serves you in the tower, where you and Jessamine fell in love. Delilah's got the throne and your daughter. But now she's got a secret as well. Дарэчы, так, перазагрузка, яна дазваляе сапраўды здабываць некаторыя ачыўкі злыя, не робячы пры гэтым злое праходжанне. Напрыклад, зноў ж такі, Dishonored 2. Калі я перад вось гэтым злым праходжаннем праходзіў па-добраму, супер стелс, супер нон-летал, я выпадкова здабыў ачыўку забіць, там, здаецца, 6 чалавек за 1,5 секунды. То бок праходжанне нон-летал, але атрымалася вось так. Як гэта было? Ну, карацей, дойдзем туды. Гэта вось у гэтай місіі. Калі мы дойдзем, я распавяду. Яно тут непадалёк. А зараз нам трэба паглядзець, ці мы не забыліся штосьці. О! Ля, мы забыліся штосьці. Я і забыўся. А, гэта будзе прасцей вось адсюль прайсці. Всё добра. Мы зараз літаральна вернемся ў тое месца, дзе пачыналі. Вось памятаеце, калі мы збягалі з нашага пакойчыку, праходзілі тудэма-сюдэма, спускаліся, лезлі кудысьці ўніз, мы туды зараз прыйдзем. Але спачатку залутаем, што ў нас тут ёсць. А ёсць тут у нас штосьці? Ось тут спала ведьма. А тут такая яна стаяла, здаецца. Вось не хапае ліхтарыка. Піпец, як не хапае ліхтарыка. Так, глядзім. Ёсць тут жывыя? Не. Тут нават ваўкадаваў жывых не засталося. Бачыце, яны ўсе забітыя, і гэта быў не я. Гэта не я, честно. Так, там дзверы выбітыя. А, ну сюды мы ўжо заходзілі. Хоба! Дарэчы, фізіка працуе. Гальвані апартмент кі. Гальвані апартмент кі.
То бок. Хутчэй за ўсё, гэта вось ад таго будыначка, дзе ў нас Black Market. Зноў ж такі, сярод ачывак я памятаю ачыўку нейкага гальвані абкрасці двойчы. Магчыма, гэта маўся на ўвазе менавіта вось гэты Black Market. Зараз пераправерым. Калі гэта так, то... Не, гэта common key. Нейкі звычайны ключ трэба. Я ўсё яшчэ хачу дазнацца, ці ёсць гэты Black Market пры першым праходжанні. Тут да яго дастацца насамрэч будзе цяжка, таму што тут, як я памятаю, гварды стаялі да халеры велічэзнай колькасці. Хейдес, потым транзістор. Ну нармалёва. Опана, а гэта што за будыначак? Насамрэч у мяне ёсць дзве гульні, дзе я здабыў усе ачыўкі. Гэта Into the Bridge, вось гэтыя шахматы з монстрамі і мехамі, і Самароз другі. Просто таму, што там ачывак няшмат, і яны звязаныя з праходжаннем сюжэту. А так у мяне не той, каб файная калекцыя. Падалося. Зусім пусты пакойчык. Всё паграбавалі, всё вынеслі. Дзесьці тут у нас ёсць нейкі гальвані, якога можна абнесці, абкрасці. І больш таго, яго можна абнесці, абкрасці яшчэ падчас першага праходжання. Вітанкі. А во гальвані. То бок, калі я ось так саскокваў, можна было зайсці яшчэ сюды? Сур'ёзна? Але ж я не даў рады. Не праверыў, не паглядзеў. Дзень добрый. Грошики. Залаты чарцёж. Дуже добра. Яшчэ грошики. То бок нам не трэба спяшацца, ось, абкрадаючы гэтай самы Black Market. Спачатку трэба ўсе чарцяжы выкупіць. 4, 5, 1. 4, 5, 1. Як зручна. Але тут засталося толькі 2 монеткі, на жаль. Слухайце, гэткім шляхам ідучы, трэба будзе яшчэ раз праходзіць, мабыць. Што такое? Спакойна. Ну все, тут больше нічого не засталося, здаецца. 7 з іх 4 маленькіх. Ось Tactical Bridge Wizard насамрэч мяне зацікавіла, але зацікавіла не пасля таго, як я паглядзеў праходжанне Ральфа, не пасля таго, як ты цёпла адазвалася аб гульні, а пасля таго, як я паглядзеў, хто гульню зрабіў. Гэтую гульню зрабілі тыя ж самыя жэўжыкі, якія зрабілі Into the Bridge і Faster Than Light. Гэта гульні, якія я дуже-дуже люблю. І вось ад тых жа жэўжыкаў у нас ёсць гэтая гульня. І гэта цікава.
А вось зараз мы вяртаемся у тое месца, з якога мы пачыналі гульню. Вось мы адтуль вось ішлі. Адтуль мы ішлі сюды і зараз ідзем іншым напрамкам. Вон там мы пачыналі, адтуль саскоквалі. Да божухна, ты не можешь доскочить, серьезно. Вось тамака мы выходзілі з нашага таемнага пакойчыку. Зараз яно ўсё завалена. Вунь адтуль мы прыйшлі. Там быў наш сакрэтны пакойчык. Але Дэлайла ось заваліла ўсё нейкімі раслінамі да халеры. Вар'яцкія гульня Джо Рычардсон. Штось не адгукваецца ў памяці. Што за Джо Рычардсон? Void Armor. Лухта. Што там за вар'яцкія гульні такія? Я не супраць вар'яцтва. Мне вар'яцтва падабаецца. Вось так мы у самай-самай першай місіі вось гэткім чынам спускаліся. Тут саскочылі жэўжыка, вось гэтак забілі. І потым пабеглі вон туды, перастраляўшы тутака ўсіх. Так. Тут у нас да халеры ўсяго, але гэтае ўсё ўжо не лезе. Нягледзячы на найвышэйшую складанасць, мы залутаныя піпец як. І вось гэтым шляхом можна прайсці туды, куды нам трэба прайсці насамрэч. Але мы спяшацца не будзем, нам трэба яшчэ вярнуцца у Black Market. Ёсць што карыснае? Што тут? А, бутэлька. Замкнёна. Нібыта вось там штосьці можа быць. Туды нейкім дзіўным чынам вядуць трубы. Спрабуем далезці. Таму што я памятаю, што калі я дапрайшоў, я моцна здзівіўся, паглядзеўшы статыстыку, таму што я прапусціў піпец колькі ўсяго. О! Спакойна. Я не упаў. А што у нас тутака? А тутака у нас... А нічога у нас тутака. Это выглядае як трошки альтэрнатыўны шлях да нашага пачатку. А, і вось там, здаецца, мы размаўлялі з жэўжыкам. Так, гэта абследавана. І мы, здаецца, ўсё сабралі. Так. Собрали все. Вось там на даху. Там нейкае дрэва, там ёсць штосьці? Ці туды нельга пралезці?
Ну, выглядае як дохлы план. Так, тут мы уже луталіся. О, грошики пропустили. Так, ну что, идем. Я так и не знайшоў звычайны ключ. Адпаведна, мы не зможам грабануць Black Market з іншага боку, а на халер нам гэта рабіць, таму што у нас усяго больш, чым дастаткова. Давайте яшчэ паглядзім дзверы усялякія, магчыма, штосьці можна выбіць. Тут металлічныя. Тут мы уже былі, там таксама металлічныя. Там мы выбівалі. Танкі-вітанкі. Тут мы былі. Я не толькі поважліва паслухаў, што той жэўжык рэпартёр мяне прасіў, але ну не... можна ж пачытаць у журнале. Для ачыўкі? Не, ачыўку даюць за одно любое паграбаванне. Ачыўкі за ўсе паграбаваныя, на жаль, няма. Мегахвостер, армарі, гальвані, а комонкі адсутнічае. Зараз паглядзім, можа пацуку можна кудысьці ўлезці. Ой, што мы знайшлі, паглядзіце. Паляпшэнні на гранаты. Залатыя паляпшэнні на гранаты. Let's see. I have some upgrade plans for your gear. Ну, магчыма, насамрэч паляпшаць сваю абарону сэнсу няма, таму што мы гуляем на найвышэйшай складанасці, і таму нас у любым выпадку будуць біць так, што ніякі дэфэнс не спасе. Таму калі паляпшаць, то нябачнасць. І нас там наперадзе больш чакае вядзьмарак, чым гадзіннікавых салдатаў. Таму калі паляпшаць, то вось гэта. Вось паляпшэнне на гранаты. Што яно робіць? Прыбірае гук? У гэтай гульні можна прыбраць гук выбуху гранат. Стэлс гранаты. А навошта? Вось, павелічэнне радыусу, гэта я магу зразумець. Давайте павялічым радыус. Спачатку трэба палепшыць вось гэта. І ўжо потым вось гэта. Што нам трэба купіць? Ну, вядома, трэба купіць гранаты. Мы ж іх палепшылі. Мін хапае. Дроцікі. Яшчэ купім вось гэтай. Куль дастаткова, эліксіраў да халеры. Всё. Зараз, next time будзе літаральна зараз, таму што я хачу паспрабаваць сябе грабануць. Вось давайте захаваемся. І вось так. Нова! Не атрымалася. Якія-небудзь вентыляцыі, куды можна пралезці пацуком. Адсутнічае. Дзверы металёвыя. Вентыляцыі адсутнічаюць.
І дзверы таксама металёвыя. Ну, бляха-муха. Крыўдна. Не тое, каб гэта было абавязкова, але крыўдна. Так, ну ладно. Зараз нам трэба зрабіць трошкі іншую рэч. Зараз нам трэба перавесці ў косткі усе неліквідныя гэтыя самыя амулеты. Мы вызвалім гэткім чынам кітовыя косткі і ператворым іх на руны. А рунамі ўжо што-небудзь там сабе палепшым. Так, вось гэта лухта нам не трэба. Альбінос. Ось гэта хацелася б карыстаць, але мы так і не знайшлі неабходны нам другі амулет, які ідзе ў камплекце з гэтым. Шкада, ох, шкада. Гранаты больш дамагу, гэта не крытычна. Гэта таксама лухта. Крыўдна. Муахаха. Ну так, Арыгана ўвесь час заўзела за белых пацукоў, і белыя пацукі далі рады. Так. Гэта таксама знішчаем. Левиафан Брeth. І апошні амулетик. Таким чынам, глядзім, колькі у нас костак. 71. Цяпер мы ствараем на ўсё руны. Одной не хапіла. Одной косткі. І ў выніку у нас 13 рун ёсць. Што нам прамацаваць? Давайте глядзець. 13, халера. Пацукі у нас ужо і без таго прамацаваныя. Вось гэтая халера у нас што робіць? Блінк. Запаўліванне часу і прабіццё з нагі. Ну, не ўпэўнены, што яна нам трэба. Ось. Літаральна запаволіванне часу ёсць. Ёсць Віндбласт, то бок магія ветру. Ну, складана сказаць. Можа запаволіванне часу зрабіць. Што тут яшчэ, акром таго, што яно запаволівае? Рухаемся хутка. Слухайце, давайте мусіць зробім запаўліванне часу. І яшчэ одну руну. Нам трэба знайсці одну костку і зрабіць яшчэ одну руну. Давайте паглядзім, можа што-небудзь з нашага комплекту выкінем. Так. Што нам... А, ну вось. Вось гэта я не разбіў. Все, цяпер все поўны комплект. Апошнюю руну стварылі. І... канчаткова прамацавалі запаволіванне часу. Гэта ўжо у нас спыненне часу, фактычна. Паставім яго вось сюды замест гранат на чацвёрку.
Look sharp, we're in for Ключа a нема. ride. А що ти п'єш? Об чим ти п'єш? With all the shops in the district shuttered, this place still might be your best bet. Так. Ну що? Тут ми більш-менш скончили, атрымліваецца. А, в сэнсе, а гэта куды шлях? Ага, бачце, яшчэ штосьці забылі. Забылі. Забули про це. Іть. Так, ну там мы уже были. Все, побегли забивать Делайлу. Вось зараз мы идем на апошнюю локацию. Займаться апошняй справой. Треба забить купу ведьмарок и Делайлу. Так, это не лезе. Заховываемся и идем. Апошняя справа. Замест того, каб зайсці з параднага, мы пойдзем вось абходзіць па вадзе. Тут трэба зараз будзе хутка плыць, таму што ў гэтай вадзе жывуць да халеры піраньі. Так, тут яшчэ трошкі амулетаў. Вось будзе смешна, калі вось гэты апошні амулет, гэта будзе літаральна той амулет, што нам трэба ўвесь гэты час. Джезус, ну, дарэчы, зараз паглядзім. Вось, літаральна зараз будзем тэсціць. Вось у нас вода. Мы спыняем час. І такія. Не, на жаль, мы не бяжым. На жаль, мы плывем. Але плывем неяк дзіўна, дарэчы. Ну, дзякуючы спыненню часу мы даплылі, не атрымаўшы ніякіх пашкоджанняў, таму што калі я тут плыву Элі, мне трошкі сраку пакусалі. Едь. Вітанкі, пані Тацяна. Хтосьці выкінуў з акна такую файную тумбачку. І вось мы фактычна прыйшлі куды трэба. Захоўваемся і лезем на сцяну. Вось. Што мы тут бачым? Мы тут бачым чарапы пёселяў. Мы тут бачым, што варту зноў ж такі ператварылі на камень. Вось бачыце? Тут стаяць ведзьмаркі. То бок, насамрэч, усё як было раней. Пры добрым праходжанні. Я літаральна не бачу ніякіх змен. Так, ну шо? Прыйшоў час для снайпінгу. Я ўсё яшчэ не разумею, як карыстацца нашай снайперскай звышздольнасцю. Трымаць
Аймлок. Не. Ну ось я трымаю. Ну, гэта не тое, што я хацеў зрабіць. Кідаю іх пацука. Ну, дарэчы, пацукі на ведзьмарак працуюць дрэнна, таму што яны тэлепартуюцца. Пацукі за імі не паспяваюць трошкі. Але ў невялічкіх памяшканнях яно окейна. Вось я трымаю. О! А чаму на гэту спрацавала, на гэтых не? То бок гэта трэба бліжэй знаходзіцца. Мабыць, так. Раз, два, тры. У, не халеры сабе. Вы бачылі? Шыкоўная халера. Адзінае, што вось трэба бліжэй трошкі падходзіць, чым я звычайна гэта раблю. Так, яшчэ шарапы гэтыя трэба пабіць. І на іх таргет, на жаль, не працуе. Тут у нас, дарэчы, яшчэ ёсць дзесьці пляцовачка, якую трэба даследаваць. Тут можаце, не? Вось там мы прыйшлі. А, яшчэ вось туды трэба зайсці, вось туды. Калі мы прыходзілі на гэтую місію, на апошнюю місію ў першай гульні, мы вось адтуль пачыналі. Вось там заходзілі, праходзілі гэтую вежу доўгую і ось так ішлі. А зараз у нас трошки іншая сітуацыя, але лакацыя літаральна тая ж самая. Таму ідзеш і кожнага разу ностальгуеш. Бо літаральна той жа самы палац. У першай гульні мы адсюль збягалі і потым вярталіся, і ў другой гульні тое ж самае. Суперскае перавыкарыстанне ассетаў, так бы мовіць. Так, тут ужо, здаецца, усе скончыліся. Дзе у нас тут? Вось апошні амулетик. А, яшчэ вось амулетик. Окей. На гэтай лакацыі два амулетика. Калі сярод іх мы знойдзем той, які ўвесь час шукалі, я буду трошки... Що тут яны рабілі? Ёсць што палутаць? О, шашлыкі. Хе-хе-хе-хе. Кайфы. Вон там, дарэчы, бяседка, у якой знаходзіцца гэта самая памятная пліта. Ну, карацей, там пахаваная вось гэтая папярэдняя імператрыца, якую ў першай частцы, ў першай місіі забіваюць. Так, каго я бачу? Дзень добры. Файна. Бляха, не потрапіў. Хе-хе-хе. Ля, сабакі нас можа
заўважыць, таму што ён арыентуецца не толькі на зрок, а яшчэ і на гэты самы, на наш пах, на наш смурод. Таму трэба захавацца. А вось там штосьці ёсць? Не, там нічога няма. Дзе ён пайшоў? Дзесьці тут Сабакін хадзіў. Ну, нехай. О, там яшчэ хтосьці стаіць. Дзень добрый. Няхай яна засне. Спаць. Ці загарыцца? Не загарэлася. Але шашлык мы забяром трошки пазней, як будзем вяртацца. Так. Ля тут высока. Захоўваемся на всялякі выпадак. А? Упс. Так. Чым мы яго шыбанем? Цікава, ён можа заснуць? Ну, там ёсць праблема. Менавіта вось гэтыя сабакіны, яны прывідныя. Калі яго забіваеш, ён ператвараецца на чэрап, і потым з гэтага чэрапа адраджаецца. Вось гэтыя чэрапы, якія валяліся на зямлі, якія я разбіваў, вось гэта яны. Таму, відавочна, не працуе на яго сон. Окей. О, ён нас нават трошки заўважыў. Карацей, трэба яго будзе разбіць. Ніхто не заўважыў? Ну, здаецца, ніхто. Божух, наколькі іх там ляжыць, паглядзіце. Вось гэтыя чарапы я казаў. Вось гэтыя чарапы насамрэч сабакіны, прывідныя. Капец іх колькі. Але вось туды нам трэба, каб залутаць гэтую апошнюю карціну. Акром сабакінаў, здаецца, нікога няма. Стелс. Ну, я просто не хачу на іх вытрачаць набойчыкі. Я ўжо пашкадаваў, што я на тых вытраціў, што на пачатку. А тут яшчэ да халеры. Нічога карыснага больш няма? Так, нам цяпер сюды. Таму што вось там у нас будзе амулетик схаваны. Не рабіце так, калі ідзіце па нейкай трубе на высокай вышыні. Так, там у нас дзве вядзьмаркі, я чую. Паспрабуем іх проста забіць, ось проста, без ніякага. Мінус одна. Мінус другая. Два стрэлы.
І тут у нас нейкі Шрек. Пачакайце, що за Шрек? Напрыклад, замест вось гэтага... гэта паляпшэнне на нашы баўты. Лухта, насамрэч. Нічога цікавага, але няхай будзе. Пуста. Вось адсюль пачыналася місія. Тут скончвалася місія першага Дизонорда, і тут пачыналася апошняя місія першага Дизонорда. То бок усё заўжды сходзіцца на гэтым палацы. Осторожно. Идем мимо гэтых собакинов. Зараз зазернем до нашей жонки. Развітаемся з ёю. Вось калі мы ўпершыню ідзем вось адтуль сюды, тут стаіць сакалоў, малюе штосьці. Гэта вось тое, што было ў першым Дизонордзе. Так, трэба асцярожна, трэба захавацца. Але тут, так здаецца, нікога няма. Delilah's hatred for Jessamine is endless. Так. Тут, вядома, прыгожанька. Вось тут така здарылася забойства гэтай імператрыцы. Мы тут з ёй размаўлялі, а сюды прынесліся асасіны, далі па галаве мне, забілі яе і скралі Эмілі. Жуда, хоть бы кветок принес. Ну, у нас злое проходжае. Таму я нават кветок не принес. Ага. День добрый. І знікла. Не туди націснув. Зноўку трэба падлезці як мага бліжэй, каб забіць некалькіх адной стрэлой. Там яшчэ сабакін ходзіць. Ён нас бачыць. Цішэй, сабакін. Ля! Не атрымалася трошки. Нікога тут няма. Стелс. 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 Ну так. Стелс. Насамрэч ужо можна распавядаць, як менавіта я тады зрабіў суперкіл. Зараз мы паспрабуем паўтарыць гэтую сітуацыю. Хутчэй за ўсё дакладна не атрымаецца, таму што некаторую колькасць вядзьмарак мы ўжо пабілі. Але
Як гэта было? Карацей, вось давайте тут такая зробім. Тут спіна закрытая, ніхто са спіны не зойдзе. Як я гэта зрабіў? Я праходзіў нелетальна. Адпаведна, у мяне было максімальна прамацаваныя вось гэтыя міны. Я гэтыя міны вось я так паставіў. І ўсе ведзьмаркі, якія да мяне тэлепартаваліся, адразу ад гэтых мін засыналі. А потым гэтыя міны ў мяне скончыліся, і я паставіў спружынную міну. І гэтая спружынная міна, забіўшы апошнюю вядзьмарку, яшчэ забіла ўсіх астатніх вядзьмарак, якія проста наўкол спалі. І гэткім чынам атрымалася 8 ці 9 фрагаў у адзін момант. Піпец, якая стратэгія атрымалася. Так, ну шо? Гэта яны і чуюць. Яны любяць тэлепартавацца за спіну, таму я павярнуўся спіной да іх. Ідзі да мяне. І гэта ўсё яшчэ нелетальнае праходжанне лічылася б, калі б я іх зараз не забіў бы. Але іх, мабыць, і не буду забіваць, няхай сабе валяюцца, тым больш, што яны тут патонуць. Яны, вы бачыце, пападалі галавой у ваду. Яшчэ хто-небудзь застаўся? Не? Здаецца, да мяне яшчэ сабакін прыбег, але я не разумею, што з ім здарылася. Стелс. Яшчэ ў гэтым будыначку ёсць вядзьмаркі, але яны занятыя справай, таму ім трошкі не да мяне. Так, ну прыгожа, цёпленька. Ой, ось гэтак прыгожа, піпец. Давайте прыбярэм зброю. Паглядзіце, як тут утульна. Які файны скринсервер. Сейвер. Скринсервер, не халеры сабе. Тут такая ёсць, што? Не, як заўжды. На высокім узроўні складанасці ў гэтых скрынках нічога няма. Вось проста пуста. Абсалютна. Так. Давайте, мабыць, завітаем сюды. Four hands sift and four hands blend. Make the pigments block the wind. Fingers stained blue and blush. Conjure rainbows for her brush. Яны тут готують. Grind and wash rich magenta. Two hands sift and two hands blend. Make the А! for him. Send him back.
А що здарилося? Моя голова покатилася. Все ж таки на найвищому узроўні складанасці гэткія дурныя рэчы рабіць трошки цяжкавата. Таму будзем рабіць менш дурныя рэчы. Напрыклад, не ведаю, не... Давайте паспрабуем спынення часу. Зинк. Стелс. Ну, стелс же. И тут у нас 10 тут такая... Во. Electrical Burst. Карацей, мы не знайшлі той амулет, які я все увесь гэты час шукаў. Просто не знайшлі. Тут така мы насамрэч зазіраем сюды вось за гэтым, за інгрэдыентам для нелетальнага спынення Дэлайлы. Яе можна не забіваць, яе можна просто задурыць у галаву і гэткім чынам перамагчы. Але вядома, гэта не сённяшні варыянт. Чаму нелетальнага? Так і я ж кажу, я ж першы раз праходзіў нелетальна. То бок, аніводнага забойства, аніводнага заўважання мяне. Гэта вось гэткім чынам мы праходзім на найлепшую канцоўку і пры гэткім праходжанні нельга забіваць анікога, у тым ліку Дэлайлу. А зараз у нас злое праходжанне, і мы мало таго ж забіваем, так забіваем усіх. Так, стелс. Руна і 3 амулеты. Магчыма? Усё яшчэ магчыма, што сярод гэтых амулетаў мы знойдзем неабходны нам. Яшчэ 3 спробы. Ну, фактычна 2, таму што адзін з гэтых амулетаў быў чорны. Той, што мы шукаем, ён дакладна быў не чорны. Ён быў звычайны. What's afoot? What's she waiting for? Ось як бачыце, у невялічкіх памяшканнях вядзьмаркі нічога не могуць зрабіць нашым пацукам. Аніводнага шансу. Але у гэтым будыначку ёсць не толькі вядзьмаркі, у гэтым будыначку яшчэ ёсць гадзіннікавыя салдаты і сабакіны. То бок тут не ўсё так проста. Сюды можна прайсці грубай сілай. Давайте захаваемся. Шмол-шмэгі. А куды нам? Униз ці ўверх? О.
Не. А, вось сюды можна зайсці, сур'ёзна. То бок гэта яшчэ одно альтэрнатыўнае месца, куды можна ўвайсці па максімальнаму стэлсу. І потым выбіць дзверы і вось апынуцца тутака. Прышпільна. Так. Наперадзе нас чакаюць непрыемнасці. Што мы тут бачым? Мы тут бачым амулет. Вось бачыце, ён вісіць літаральна на поясе. Яго бароніць Сабакін. Вось вы бачыце чэрап. І не толькі ён. Калі раптам Сабакін абуджаецца, ён кліча ўсіх, і ў тым ліку да нас ляцяць некалькі вядзьмарак. Як прышпільна яны дрыгаюцца. І вы можете заўважыць, што гэта ўжо не проста вартавыя, гэта менавіта інквізітары. То бок Дэлайла пасварылася з усіма. З усіма, з кім толькі можна. Мінус Сабакін прывідны. Алярм лайка, ну... І насамрэч вось менавіта тутака яна была максімальна эфектыўна, і я нават у гэтую пастку патрапіўся. Таму што калі гэтыя алярм-чарапы сабачыя ляжаць проста на зямлі, то іх лёгка заўважыць, бо яны літаральна ззяюць. Ад іх там падабаецца нейкі прывіднае полымя. Але тутака гэты чэрап ляжыць сярод свечак, і яго піпец як цяжка заўважыць. Таму я і не заўважыў. І мне тут навалялі. У гэтым месцы я быў піпец колькі разоў. О, тут два амулеты. Гэта не адзін амулет, а два. Ой-ой-ой-ой, давайте паглядзім. Restore mana, Animal Possession, Зепхур. Мая хуткасць павялічана падчас бегу. Лухта. Шрэк мы ўжо глядзелі. Firestarter. Агнявыя баўты мацней б'юць. А гэта на электрычныя міны. Усё яшчэ няма неабходнага нам амулету. Ну, насамрэч, гэта абсалютны рандом, таму што, як памятаеце, калі мы рабілі пробны забег, гэты забег таксама быў на найвышэйшай складанасці, таксама за кораў, таксама з пацукамі, але тады мы знайшлі неабходныя амулеты літаральна ў першай жа місіі. У першай жа халеры місіі мы знайшлі ўсё, што трэба, і актыўна карысталіся. А тут, бачыце, усё інакш. За ўсю гульню прайшлі і не знайшлі амулета. Жуда? Дзякую за штосьці зялёнае. Дзякую. Калі мы грохнем гэтую дзвер, ці прыбяжыць хтосьці? Нібыта тут нікога няма. Давайте біць, але, вядома, папярэдне захаваўшыся. Ніхто не заўважыў. Прыемненька.
О, набойчики. Гэта у нас куды? А, гэта, мабыць... Не, гэта не кухня. Гэта нейкае іншае месца. Ці ўсё ж таки кухня? Гэтае месца я памятаю. Тут так у нас швэндаецца гадзіннікавы салдат і стаяць дзве ведзьмаркі. О, чуеце? Во-во-во. The old woman we pushed off the roof cared more about these dishes than she did her own rotten bones. She begged us not to break anything else. Oh, please, not that. Пэм! Кайфова. Мне падабаецца гэта паляпшэнне. Шкада, што я ім карыстаўся у папярэдніх місіях слаба. Мы б зэканомілі да халер набойчыкаў. Гэта ў нас кухня. Захоўваемся. Бярэм пацукоў на ўсялякі выпадак. І там, дарэчы, у нас штосьці ёсць. А, гэта гэтая затопленая лакацыя. Дакладна. Тут можна плутацца і кудысьці выйсці. Я ўжо не памятаю куды. Але насамрэч мне туды не той, каб трэба, таму што калі мы гуляем не летальна, вось тады трэба туды-сюды соўкацца, таму што мы спачатку ідзем у адзін край гэтага памяшкання, гэтага палаца. Дазнаемся, што менавіта нам трэба, каб не летальна завіць Дэлайлу. Потым вяртаемся, забіраем пігмент, ось у тых ведзьмарак, якія спявалі песні. І потым зноўку ідзем у гэтым напрамку, ўсё змешваем. А цяпер у нас няма гэткіх праблем, то бок мы проста зараз ідзем, робім, што трэба, і забіваем Дэлайлу. Дзень добрый. Во, вось здесь і тут такая гадзіннікавы салдат швэндаецца. Во, ведзьмаркі, а вось салдат. Асцярожна, каб ён нас не заўважыў. Нікога няма. Нікога няма. Які ён халера спрытны. Захоўваемся. Все, быў салдат, больш няма. Як я тут краўся па абсалютнаму стэлсу, як я тут ухіляўся ад усяго. Так жух, нібы цень. Нібы подых ветру, такі скразняк. Граната. Якая файная кухня. На кухні мы знайшлі баўты да арбалету і гранату. Хваляю.
Так, тут така, калі я не памыляюся, у нас штосьці было. А, тут така мы запускаем. Тут ёсць хтосьці? Тут така мы запускаем ліфт. Захоўваемся на всякі выпадак. Бярэм шклянку. Бярэм, кажу, шклянку. Напаўняем яе. І робім бжунг. There, the power's back on. That should help. І зараз сюди до нас прийдуть гості. Grease on the air, sister. This be our mistress, awakening the tower machinery. The belly rumble. Стелс! Стелс! Ну, стелс же. Яны нават спужацца не паспелі. Значыць, стелс. І, дарэчы, тут така ў нас, здаецца, вось руна яшчэ ляжыць. О! Паслухаем сэрца. У нас яшчэ 2 амулеты. Там вышэй. І, вядома, мы іх мусім забраць. Бо, ну, раптам гэта менавіта тыя амулеты, што нам трэба. Ліфты мы запусцілі, але яшчэ трэба забраць амулеты. Там мы забілі гадзіннікавага салдата. А, вось тут побач штосьці дзесьці. Ага. Нейкія нататкі. Не цікава. У наступным памяшканні у нас яшчэ адзін гадзіннікавы швэндаецца дзесьці вось там. Вось, бачыце. Таму трэба быць асцярожнымі. Нарэшце, бачыце, як жывапісна тут усё вісіць. Зноў ж такі, абсалютна гэткім жа чынам, як і падчас добрага праходжання. То бок пакуль што я не адчуваю адрозненняў увогуле. І гэта мяне трошкі бянтэжыць. Побач я, дарэчы, чую. Так, штосьці, мне здаецца, пайшло не за планам. Ай-яй-яй! Рэтрыт! Пацушыная тактыка. Ці прыбяжыць ён сюды? Фішка ў тым, што ў нас вось гэтыя баўты, не баўты, а кулі, яны спецыяльна прамацаваныя пад забойства гадзіннікавых салдатаў. То бок, калі што, мы яму сраку-то надзярэм. Але штосьці ён не спяшаецца да нас. Алло? Тамака зверху швэндаюцца вядзьмаркі, а дзе гадзіннікавы, невядома. Ага, вось ён там унізе. Ой-ой-ой. Собакин.
Ля, яшчэ адна вядзьмарка. Трэба было карыстацца спыненнем часу. Яшчэ хто ёсць? Вунь яшчэ бачу. Хух, паспелі. Варагі тут. А, в сенсе, а ты адкуль тут? Цікава. Спыненне часу кайфовае. Вось праблема ў тым, што пацукі супраць вось гэткіх варагоў не надта працуюць, адпаведна, трэба карыстацца чымсьці іншым. І штосьці іншае ў нас спыненне часу. Яно, вядома, жара да халеры маны, але ну няхай. Тут эліксіра ўжо да халеры валяецца і нам няма чаго эканоміць. Стэлс, ну так стэлс. Ты бачыла, як мы па стэлсу забілі гадзіннікавага салдата? Гэта быў літаральна стэлс? Що гэта было? Стелс? А, мы яго не дабілі. Мы калі яго тут забілі, мы яго не дабілі. Мы яму галаву прабілі, а ён з чэрапа адрадзіўся. We need to protect our mistress from this threat. Ready your thorns, ladies. So here we are, where my dear, lying half-sister Jessamine and I played as children. Where she first opened her bedchambers to you, then gave birth to your daughter. Where you let Dowd murder sweet Jessamine. The place that ruined both our lives. You have a twisted view of the world, and I have no idea whether you're telling the truth or not. But it doesn't matter. Там нас чекають. Яшчэ одна боль. Колькі іх? Колькі вас яшчэ? Стелс. Просто што ён цяпер менш пацучыны, я люблю пацучыны стелс. А гэта стелс не пацучыны, гэта стелс такі. Галівудскі, са спыненнем часу, з узятым усім. Прышпільна. Трошкі зламаная анімацыя. Так, що у нас яшчэ засталося? Яшчэ вось там амулетик ляжыць. А як туди залезці? Ну не.
Неяк можна залезці, відавочна. Давайте глядеть. Просто разбить можно? Не, нельга. Глядим. Може тут ёсць якія вентыляцыі, якія... Да хто тут трындзіць? Хто тут жывы? Я ж, здаецца, ўсіх забіў. Тут хтосьці ходзіць і трындзіць. Так. Вось туды ўціснуцца нельга. Магчыма, неяк і знізу трэба будзе, ці зверху туды далезці. Но неяк 100% трэба будзе далезці. О, дарэчы, вітанкі. Захоўваемся. Пяу. Гэта яшчэ не апошні гадзіннікавы салдат, здаецца, ёсць яшчэ адзін. Але я не надта ўпэўнены. Таму што гэтую лакацыю, калі я праходзіў па стэлсу, я прайшоў яе не той, каб надта пільна. Ну, таму што стэлс... О, чуеце, яшчэ адзін гадзіннікавы. Royal Protector's Chamber, то бок гэта нашыя пакойчыкі. Гэта літаральна нашыя пакойчыкі. They'll pay for what they've done to the tower. А, гэта вось тыя дзверы, ля якіх мы швэндаліся. Вось тут я спаў. Вось тут мае да халеры эліксіры ляжаць. І ўсё разграблена, вядома. Так, мне зараз будзе боляча, мабыць. А! І пытанне, навошта, калі сюды можна было проста зайсці. Сюды можна было патрапіць ад самага пачатку. Что-нибудь цікавае её? Піяніна трошки расстроенае. Трошки паснедалі. Окей. Ось. Ось мы тут ось зараз былі. Ляйкі балкон. Кайфово. Ну, вядома, яны тут срач зладзілі. Неблагі. Яшчэ нейкімі графіці вядзьмарскімі ўсё распісалі. Так, усё яшчэ не бачна, як можна забраць
Гэты апошні амулет. Зазірнем уніз. Магчыма, там штосьці знойдзем. Вунь там. We are part of a very small group. Almost the last of Jessamine's circle. And we've both been marked by the black-eyed bastard. What do you think? Do you ever get cold at night, Lord Protector? О! Anyone here? Ні, тут нікого нема. Прибираешься, на їх нема. Замість прибираешься легко могут задать рады пацуки. Пацуки просто могут жерть и все. Все и усіх. А кого вы тут жарете? Тут же, здаецца, толькі солдат гэты быў. Combat Protocol 6. Playback for Combat Protocols. Щось я уварваўся туды не падумаўшы. Пацучыныя стратэгіі. Що, яны мяне згубілі? Сур'ёзна? О! Халера! Спыненне часу! Где выйсти? Выйсти где? Не, ну спынение час у нас люто ратуе, насамрэч. Калі б не яно, в некаторых месцах нам бы ўжо оторвали сраку. Так, той халера выбухнул. Не выбухнул. Теперь выбухне. А чаму ў мяне электрычнасцю? Шибануло. Боляче дуже. Так, вядзьмарку одну забіла. І гэта же ўжо таксама забіла. Мы няўдала выпусцілі пацукоў. З гэтага ўсё пачалося і ў выніку атрымалася вось гэтае. Але, здаецца, гэта быў ужо апошні гадзіннікавы салдат. Вау. Якія тут спецэфекты. Всё? Здаецца, скончыліся. Тут можна заўважыць, як вядзьмаркі бавіліся, то бок яны рассадзілі нябожчыкаў ля стала, бачце, зладзілі ім апошнюю трапезу. Бульбачку пад'яму трошки, таму што, ну, а чаму бы і не. Вось туды нам трэба.
Не, слухайте, няма праходу. Ці можа ёсць. Чакайце, пачакайце. Ось літаральна тутака побач. Максімальна побач, але прайсці нельга. Я нават чую, як ён гудзе. Вось тут, дарэчы, невялічкая царква. Гэта частка праходжання менавіта нелетальнага. Сёння мы нічога тут рабіць не будзем. Тут можна вось было ўзяць чэрап, кветачку, той пігмент, і дзякуючы гэтаму стварыць для Дэлайлы пастку. Але сёння мы будзем намагацца яе проста забіць. Вось, максімальна проста. Без аніякіх. Да блін. Апошні, халера. Апошні амулетик. Як яго дастаць? Вось гэта, магчыма, менавіта той амулет, што нам трэба. Разумееце, што гэта звычайны амулет. Ён не чорны, не сапсаваны, не гэта самае. Ёсць імавернасць, што менавіта гэта той самы неабходны нам амулет. Але тут така заблакаваныя дзверы. Як яго дастацца? А калі так? Не пролазіць. No. Ну вось аргана гэта апошняя, літаральна апошняя імавернасць. Во, як яго дастацца. Вось як сюды зайсці. О, нарэшце. You're not with Delilah. Come closer so we can talk. Вітанкі, а ты хто? Please don't tell anyone I'm here. I've been in here keeping quiet since this all happened. Так уже нікога нема. Don't worry. But what do you know about Delilah and her people? After the coup, there was more fighting between the Duke's traitors and the members of the Watch still loyal to the old Empress. Then there was a party for Delilah, just before the Duke returned to Serkonis. At some point, the Overseers staged an assault, but it went badly. What else? Apparently, Delilah's been working in the Abbey Chapel, preparing something. If you're crazy enough to want to find her, look there, or in the throne room. She and the Duke were talking about a painting. Stay hidden. I'm here for Delilah. I'm going to take back the tower. I hope you're right. 3 of us hid here. Genevieve got caught, then Morgan. Now it's just me. Не ссы. Мы ўжо амаль скончылі. Што ў цябе тут ёсць? Ну, набойчыкі ёсць, добра. Ежа. Ну, вядома, ежа, дарэчы, яму была больш патрэбна, чым мне. Але, ну, позна ўжо. Все залутано. Дарэчы, давайте паглядзім, што там за апошні амулет. Напрыклад, замест вось гэтага Assassin Fortune. Bolt Pack have невялічкі шанец таго, што будзе +1 болт. Ну, лухта насамрэч. І гэта дакладна не тое, што мы шукалі, не тое, што нам трэба. Аргана, ты перамагла. Канчаткова. Цяпер ужо без варыянтаў. Чапел нам не цікавы. Але тутака можа што-небудзь ляжаць. Не, нічога не ляжыць. Карацей, мы запусцілі элеватор. Так, белыя пацукі святкуюць.
Элеватор мы запустили, карацей, зараз просто ідзем туды і перамагаем. Мы падыдзем да Дэлайлы. О! Ой-ой-ой. А мяне тут чакаюць. А нам нават стрэліць няма чым. Вось гэта непрыемна. Бачце? Ведьмаркі, ведьмаркі. 3. Магчыма, больш. Захоўваемся. Бярем пішталет. І чакаем на вось гэтую пані. Зараз будзем рабіць з высоты бждыньк. Стелс. There was someone. Стелс. Ну, стелс же. Іх выявілася трошки больш, чым я думаў. Захоўваемся. Дзень добрый. Don't you know by now that empresses fall and empires change hands? The wheels of history turn. They cast me up, they will grind you down. Стелс. Стелс. Тут 10 апошняя засталася. Вунена. Яна яшчэ не ведае, што яна апошняя. Цікава, мы да яе даскочым? Вось калі гэтак. Даскочылі. І нават пераскочылі б. Калі б спатрэбілася б. Я забыўся, што ў нас прамацаваныя ногі. Так, якія-небудзь карысныя эліксірчыкі у нас тут валяюцца, не? Здаецца, не. Всё, шаноўныя, мы всё бліжэй і бліжэй. With the power on, I can take the elevator to the throne room. І адкуль тут? Вось гэта было трошки нечакана. Окей. Трон-рум. Слухайте. Калі я праходзіў па стэлсе, я тут увесь час быў у стэлсе. І вось гэты чэрап, што тут быў, ён проста не актываваўся, таму што я быў у стэлсе. Капец. А навошта яно? Так. У гэтай лакацыі, калі я не памыляюся, ужо больш нічога няма. Ніякіх амулетаў, ніякіх рун. Вось там унізе у нас ёсць. Вось там мы швендаліся, памятаеце, на пачатку. Вось там руну, якую мы не забралі. І нам вунь туды.
Тут у нас все прыгоженько висять. А там у нас ведьмарки. Мне, шчыра кажучы, ўжо трошки ляніва іх забіваць, таму мы просто па стэлсе зараз туды заскочым, захаваўшыся, вядома. Хоба. І вунь там мы ўжо можам бачыць Дэлайлу. Мы піпец як блізка. Толькі трэба зрабіць усё ж такі нейкую нешта спланаваць. Як мы яе будзем збіваць? Там сядзіць яна, і там яшчэ некалькі вось менавіта гэтых прывідных сабакаў. Можна спыніць час. Слухайце, калі што, мы просто спынім час. Мы у спыненым часе паставім міны, але спачатку ўсё ж таки трэба будзе паспрабаваць яе зжарці пацукамі. Гэта 100%. Давайте зробім hard save. Возьмем пацукоў. І пайшлі. Бачите, спять собакины. Не. Ну, спочатку пацуки. А, яна яшчэ не забіваецца. Мы яе праткнули, а ей пофіг. Ну, гэта таму, што мы ёй не вярнули яе душу. Я забыўся пра гэты трошкі момант, што спачатку нам трэба па стэлсе да яе падысці, павярнуць ёй душу і ўжо потым спрабаваць забіваць. Упс. Таму спачатку трошкі стэлсу. What has Delilah done to the throne? Сердце. Не атрымаўся Гаррі Поттер. Зараз атрымаецца. Хова! Замест Гаррі Поттера у нас паляўнічыя на прывідаў. Follow me, dear Corvo, and see how I will reshape all things. І яна збягае ў сваю карціну. Так, собаки не зніклі? О, собаки не зніклі, гэта добра. Так, ну, я спадзяюся, хоч там будзе штосьці, нейкія адрозненні, таму што, я ж кажу, пакуль што вось уся гэтая місія, на якую я дужа спадзяваўся, яна абсалютна гэткая ж, як на нізкім узроўні хаасу. Магчыма, вось там зараз будзе штосьці свежае і нечаканае. І мы туды пойдзем, вядома, з пісталетам. So she'd replace all the world with this. Ну не, тое ж самае. Вось там у нас прынада. Калі да яе падысці, з усіх бакоў на нас набягуць
іншыя Дэлайлы. Вось, бачыце, вось там, напрыклад, стаіць схаваная Дэлайла, якая маскуецца пад помнік. І яны нам надзяруць сраку. Але туды ісці не абавязкова. Можна пайсці сюды. Заскочыць ось так. Ось так. І забіць сапраўдна. Пацукі. Ну, слухайце, пацукі трошки працуюць. Але яна пакуль што жывая. Трэба больш пацукоў. Пацакі сапраўды працуюць. Ля, колькі іх там. Meddling about. So you're back wherever you are. Find you. Що ти на мене глядиш? А що гэта? Що ти на мене глядиш? Ну, карацей, пацукі ніякія і не бяруць. Калі шчыра, все ж таки трэба будзе скарыстацца. А куды яна збегла? Божухна, яна кудысьці збегла. Халера. Мы зваліліся? Не, мы не зваліліся. А фішка ў тым, што яна простой, што калдунка, і яна таксама рухаецца ў запаволеным часе. А калі яе проста па стэлсу забіць? Сур'ёзна? Не, пачакай. Гэта занадта проста. А калі мы ёй выклікаем пацукоў пад самыя ногі? Каб яны дакладна яе жырлі. Якая ж эпічная бойка, ну так. Ну вось бачиш, калі з ёй менавіта біцца, калі не па стэлсу, то ось пачынаецца лухта, яна кліча сваіх двайнікоў і адрывае мне сраку. Ось бачиш? Пацукі просто не паспяваюць. Не паспяваюць дастаткова хутка яе жэрці, таму яна, па-першае, хіліцца, па-другое, кліча двайнікоў і гэтак далей, і ўсё якае гэткае. Таму будзем рабіць класічную класіку.
wander the void for eternity, Delilah. І все. Ну так у гульнях, дзе ў нас ёсць варыяцыі, заўжды можна ось зрабіць нейкую цікавую лухту і лёгка забіць, ось умоўна кажучы, фінальнага босса. Гэта класіка. Памятаеце, мы вось тутака пачыналі. Вось тутака мы літаральна ачуньваліся, вось тутака ляжала наша дапамагатая, вось праз вось гэтае вакно залазілі. І вось тут мы былі, вось тут мы ачухаліся. А вось тутака сакрэтны пакойчык, які яны знайшлі, вядома, ось сейф-рум. Яны яго знайшлі, паграбавалі, все скралі. Все грошы, все карыснае, все знеслі, скатынякі гадкі. Карацей, вось на нізкім узроўні хаосу гэтая бойка атрымліваецца трошкі складаней, таму што нам трэба не толькі да яе дайсці, мы яе аглушаем, цягнем, кідаем на трон, ось сюды трэба ўставіць чэрап, тут бачыце, ёсць чэрапы руны, сюды ўстаўляем яшчэ адзін чэрап, і дзякуючы гэтаму яна ўсё, яна такая хоп, і правальваецца ў сусвету ўласных мар. А так мы яе проста забілі і прыйшлі сюды. У сэнсе, а можна не адрадзіць дачку? Пачакайце. Слухайце. Не, ну, вядома, нам трэба было падрадзіць дачку. Але ў нас злое праходжанне. Бацька які. Ну, у нас злое праходжанне Рэгана. Давайте захаваемся. У нас ж было захоўванне. Давайте вось зараз мы яе адрадзім, а потым загрузімся і не адрадзім. Прачынайся! Добрага ранку! Father, what happened? Take it easy. I'll explain everything. Скончыць гульню за Корва ад Тано. Атрымалі ачывачку. Ну, давайте глядзець, што мы тут. Мы знайшлі ўсё, кром адной руны, той, якую пакінулі. Тут яшчэ былі, яшчэ нейкі блюпрынт быў. Грошы не ўсе знайшлі, але да халеры. І амулеты ўсе. Падабаецца, як тут людзі выглядаюць. Ну, гульня стылёвая. Дужа стылёвая. І бачце, дачку вызваліць, гэта спешл экшн. Гэта не абавязковая, гэта вось спешл экшн. Ну, карацей, глядзім, чым гэта скончылася ў выніку. Скончыць гульню на высокім узроўні хаосу. І вось якого я нагоду, а я не памятаю, калі шчыра. 16-го, здаецца. Пацукі ўсіх жерлі! Times were hard, and the people left in the rubble had no choice but to claw and fight for every last scrap.
In Dunwall, with the death of Delilah Copperspoon, her coven lost its power and was smashed. Their disastrous coup brought to an end. The rightful Empress once again seized her throne. And so it was that Emily the Vengeful rooted out the last of those who had betrayed her and ruled over her empire with her legendary father, Corvo Attano, standing by her side. In his day, Anton Sokolov lit the fires of industry, starting a great consuming blaze at the heart of the empire. He saw his machines used for war and oppression, watching the powerful crush those beneath them. Leaving Dunwall for the last time, he turned to the cold north, his energy spent at last, only an echo of the man he'd aspired to be. There are things that never change, no matter how hard you try. Questions you must answer. As Megan Foster faded from the world, Billy Lurk stepped from her shadow, setting out to discover her truest self, and seeking the closest thing she'd ever known to family. Карацей, мне не надта спадабалася, як зрабілі именно эту канцоўку, таму што уся лакацыя ад самага пачатку да самага канца абсолютно не адрознівалася. Вось літаральна цюцелька ў цюцельку тое ж самае. І ўвогуле па праходжанню па ўсім місіям адрозненняў не тое как шмат. Калі мы праходзілі першую гульню, то павышэнне ўзроўню хаосу ўплывала нашмат мацней. Людзі вар'яцелі, пацукоў рабілася больш. Усё змянялася, а тут нібыта стала трошки больш пацукоў, але я не той каб заўважыў. І вось акром апошняга гэтага слайд-шоу у нас нічога не змянілася. Гэтакі выгляд персонажу падабаецца больш за гіперрэалізм Анрыла. Вядома, гіперрэалізм, нудота, стылёвасць, шык. Ну слухайце, я трошки расчараваны. Таму зараз мы дакладна паглядзім канцоўку, дзе Корво Аттано не ратуе дачку. Каб, хоч нейкае сур'ёзнае адрозненне было, таму што, нейкая лухта. Давайте сюды. Аўтасейв. Вось квіксейв. Перад забойствам. У першай гульні гэта было зроблена нашмат лепш. Ты не глядзіш? Ды нічога. Там уже зноўку, як я і казаў, зменіцца апошняе слайд-шоу і ўсё. То бок мы зараз не вызваляем дачку і сядаем на трон. Сейв Эмілі ці сесці на трон самому. Сядаем на трон самому. Все, у гэтым каралевстве будуць толькі пацукі, кравасісі і белыя ваўкадавы. Глядзіце, як гэта трактавалася. Дачка ў бяспецы.
мы занялі трон, а дачка каменная засталася каменнай, і яна цяпер максімальна ў бяспецы, мы яе будзем бараніць і все будзе добра. Таму special action, бачце, your daughter is safe. Таму, ну гэта таксама хэпі-энд Рэгана, таксама хэпі-энд. Ну і давайте паглядзім. Ну, гэта вар'яцкая канцоўка, факт. Times were hard, and the people left in the rubble had no choice but to claw and fight for every last scrap. Ну, гэта просто злое праходжанне Рэгана. Her coven lost its power and was smashed. Their disastrous coup brought to Калі мы дабяромся да першага Dishonored, я абяцаю, гэта будзе no death, no detection, максімальна пазітыўнае праходжанне. As Corvo the Black seized the empire and hunted down his enemies. Бачце, які я сур'ёзны. In his day, Anton Sokolov lit the fires of industry, starting a great consuming blaze at the heart of the empire. He saw his machines used for war and oppression, watching the powerful crush those beneath them. Leaving Dunwall for the last time. У добрай канцоўцы, дарэчы, Сакалоў скончвае навуковае даследаванне і плыве ў экспедыцыю на север. There are things that never change, no matter how hard you try. Questions you must answer. As Megan Foster faded from the world, Billy Lurk stepped from her shadow, setting out to discover her truest self, and seeking the closest thing she'd ever known to family. Ну, зноў ж такі, якія адрозненні? Ды аніякіх адрозненняў. Змяніўся адзін слайд. Вось калі будзем праходзіць першы Dishonored, там вы пабачыце. Там адрозненні значна больш сур'ёзныя. Ну, тым не менш, у нас вось здарыўся марафончык. Мы за гэты тыдзень прайшлі Dishonored другі пад сучынным чынам. Відавочна, на заўтра нічога не засталося, таму заўтра мы пагуляемся ў гэтую самую батанікулу. А там ужо будзем пераходзіць на звычайны расклад, будзем маляваць. І ўжо толькі на наступныя ж выхадныя паглядзім, куды можна будзе пайсці гэта самае. У якую наступную гульню. У батанікуле мы хутчэй за ўсё добра адпачнем, і пасля гэтага можна будзе ўварвацца ў Prey, як я збіраўся. Это таксама гульня ад гэтых распрацоўшчыкаў, але яна значна больш імерсіўная. То бок у нас там ёсць касмічная станцыя, цалкам адкрытая да даследаванняў, і мы на гэтай касмічнай станцыі, дзе ўсе людзі забітыя, будзем змагацца з іншапланецянамі мімікамі. Так. Ну шо, давайте глядзець, да каго можна зладзіць рэйдзік. Няхай будзе рэйд. Няхай будзе рэйд, да, напрыклад... А хто у нас зараз? Так, у мяне зноўку ўсё зламалася, таму я, памятаючы, як яно пішацца, напішу Шаграэль
BY. Зорка. Як пишется її нік? Скиньте в чатик, як пишется нік. Там, здається, Ліл Зорка. Все забыл. Ліл Зорка і все? Там просто яшчэ нейкія ніжнія падкрэсліванні былі, здаецца. Стварыўся рэйд. Все, добра, ляцім да Ліл Зорцы. Гэта з уроўню хаос. Все, шаноўныя. Мы прайшлі Dishonored, заўтра у нас Ботанікула, максімальна чыловая, максімальна прыемная гульня, а Аманіты дызайн будзе суперутульна і за дзень все пройдзем. А зараз адпачываць, а зараз паглядзім, як Ліл Зорка там бегае у Overwatch. Да пабачэння. Паляцелі. А мы полетели? Слухайте, мы шости не полетели. Почакайте. Рейд, Ліл Зорка. Чаму мы до Ліл Зорки не полетели? Мы полетели.